Гості ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма. Христос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Паважаныя слухачы, сёння у студію прыйшлі маці ў малітве. Але зараз мы хочам пачаць нашу сустрэчу з той малітвы, якой мы заўсёды молімся на нашых сустрэчах. У імя Отца і Сына і Духа Святога. Амин. Прийди, Дух Святий, освяти наші серці і душі, керуй усім у наших зустрічах, присутнічай у кожній нашій думці, слові, жаданні і памкненні. З'єднай нас в единстві Духа Свого, у любові і клопоті одно об одним, у любові Єсуса Христа, Пана нашого. Амин. Дарагія слухачы Радыё Марыя і гледачы нашага YouTube-канала, вы ўжо бачыце, хто сёння завітаў да нас у студыю на прамы эфір. Для маці ў малітве няма нічога немагчымага. І нават у гэты дзённы час паглядзіце 5 маці ў нашай студыі. Цешымся, таму што гэта не толькі сябры Радыё Марыя, гэта тыя жанчыны, на плячах якіх ляжыць малітва за дзяцей, за ўсіх дзяцей Беларусі. Мне падаецца, гэта так. Мы ўжо не раз віталі ў студыі маці ў малітве. Ну, па-першае, канешне, гэта нашы валанцёры, якія прыходзяць да нас кожны тыдзень па панядзелках, каб маліцца на дзённым ружанцы. Па-другое, некалькі гадоў таму ўжо былі ў нас у студыі і прадстаўнікі руху маці ў малітве, Людміла Барысаўна Губіна. Па-трэцяе, літаральна, можа, дзён 10 таму мы гаварылі пра юбілей маці ў малітве, які так файна адсвяткавалі. Але так шмат мы ведаем. Паўсюль можна прачытаць пра маці ў малітве. І гэтая сустрэча, якая тут адбываецца ў нашай сённяшняй студыі, яна ўсё ж такі будзе не такой сур'ёзнай і не такой афіцыйнай. Вы сёння не пачуеце шмат словаў пра гісторыю руха, пра яго распаўсюджванне, пра нейкія прынцыпы і правілы. Сённяшняе наша спатканне – гэта шчырая размова жанчын маці. Пра плёны малітвы, пра тыя сітуацыі, пра тыя жыццёвыя выпрабаванні, якія выпадаюць на лёс маці і якія прыводзяць нас, прыводзяць жанчын да малітвы за дзяцей. І пра тое, чым яна важная. І як можа паўплываць на кожнага чалавека. Сёння заставайцеся разам з намі, каб пачуць шчырую размову і нават сведчанне. Я прадстаўлю тых, хто сёння завітаў да нас у студыю. І так, знаёмцеся. Людміла Барысаўна Губіна. Калі хтосьці яе яшчэ не бачыў, то ведайце. Гэта каардынатар руху маці ў малітве на Беларусі. Нязменны каардынатар. 25 год. Так, ужо 25 год. А таксама удзельніцы розных суполак маці ў малітве горада Мінска, правільна? Гэта Юлія Сліш, Людміла Смыковіч, Наталья Мадыцкая, Марыя Макарэвіч. Вітаю ўсіх у студыі. Христос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Я ведаю, што хацелі патрапіць у нашу студыю даўно такой суполкаю, не толькі гаварыць праз эфір, але і быць тут у яве. Людміла Барысаўна, толькі пару словаў. Калі зарадзіўся рух, як трапіў на Беларусь? Ну, для тых, хто раптам гэтага яшчэ не чуў. Рух зарадзіўся ў Англіі ў 1995 годзе, а да нас ён прыйшоў з Расіі, дзе ён з'явіўся ў 1997 годзе. Гэты рух у Расіі благаславіў арцыбіскуп Тадэуш Кандрусевіч, а ўжо ў 2000 годзе ў Беларусь прыехала Вероніка, заснавательніца гэтага руха. Але каб пачаць гэты рух тут, трэба было маліцца, адгаварваць ружанец. І вось паўгода я адгаварвала радасную частку ружанца, і ўжо 8 лютага
2001 года на Золотой Горке у касцёле на Святейшай Троіцы адбылася первая сустрэча, на якую прыехала Галіна Балтоўская з Калугі. І так з того часу і пашоў гэты рух быстро распаўсюджвацца па ўсёй Беларусі. Бо гэта вельмі патрэбная справа. Бо калі ў нас хварэюць дзеці, мы ідём да ўрача. А калі нашы дзеці духоўна хварэюць, то куды мы павінны ісці? Мы павінны ісці ў касцёл, мы павінны маліцца за нашых дзяцей. А там уже дзе двое ці трое, там разам з намі Бог. Таму вот так і пачалося, што матулі сталі аб'яднацца і месце маліцца. І гэта дае такую сілу, каб неяк змяніць. Я заўсёды кажу, што малітва гэта труд, але гэта такі труд, які дае такую радасць, бо ён змяняе, можа, не так сітуацыю у сям'і, але змяняе маму саму, бо мама вучыцца давяраць Богу, вучыцца слухаць яго, а гэта вельмі важна. Слухаць і давяраць Богу. Мы ўсе разумеем сапраўды, што рух маці ў малітве хутка распаўсюдзіўся сярод каталіцкіх суполак Беларусі, у шматлікіх парафіях з'явіўся у розныя часы, так, і нават не толькі ў гарадах і мястэчках, а нават на вёсках з'явіўся рух маці ў малітве. Таму што не абавязкова, каб было шмат людзей, абавязкова можа быць некалькі чалавек, і гэтага ўжо дастаткова. Але заўсёды цікава, як рух узнікае у канкрэтным месцы, у канкрэтнай парафіі. Я вельмі прашу вас, дзяўчата, расказаць, як у вашых парафіях узніклі першыя суполькі маці ў малітве. Ну, я могу сказаць про нашу парафію Сухараўскую. Безаганнага зачацця на свяцейшай панны Марыі ёй апякуюцца айцы Марыяне. Гэта быў, мусіць, ці не 2008 год, 2008. Наша парафія ўзнікла ў 2007. І наш рух быў адным з першых у нашай парафіі. У нас яшчэ не было ні свайго касцёла. Мы маліліся у капліцы Маці Божай Буцлаўскай. Прыйшла Людміла Барысаўна на адну з нашых сустрэч. Пасля сустрэчы нас некалькі чалавек засталося. Яна нам расказала. Ну і ўсё, і наша спадарня Ірына Рубінова сказала: так, добра, мы будзем ствараць суполку. І вот так вот. Я, правда, не адразу далучылась, трошкі пазней, ужо, ну, можа, праз год ці праз два, але вот так стварылася ў нас першая суполка. І дзякуй Богу, цяпер нас 15 чалавек. Пані Людміла, а чаму менавіта маці ў малітве? Столькі суполак і рухаў у касцёле. Чаму вы далучыліся да маці ў малітве? Вот тут я могу сказаць, працытаваць нашу Ірыну Рубінову. Яна сказала, гэта так натуральна, каб маці маліліся за дзяцей. Сапраўды, гэта вот, я так думаю, чаму толькі ў 95-м годзе ўзнік наш рух? Ён павінен быў узнікнуць, не ведаю, можа, гадоў 100 таму, таму што маці моляцца за дзяцей, гэта вельмі натуральна, гэта натуральна для нас. Ну і потым, ведаеце, вот калі я навярнулася да Богу, гэта было не дужа 25 год толькі таму. І для мяне было важна расказваць людзям пра Бога, гаварыць пра Бога. Вот з мяне проста, мне хацелася з кімсьці размаўляць пра Бога. Ну, а з кім? У сям'і не вельмі гэта атрымліваецца, там на працы тым больш. І вельмі так часта бывае небяспечна заводзіць такія размовы. А у касцёл прыйдзеш, ну там таксама ёсць людзі, з которымі хочацца пагаварыць, але ўсё ж гэта людзі, ну такія далёкія, больш-менш. А вот калі збіраешся і размаўляеш з жанчынай пра дзяцей, то тут невольна ідзе размова пра дзеянне Бога у маім жыцці, у жыцці маіх дзяцей, сведчанні ідуць, дзелішся. І гэта так цікава, і гэта важна, і маці можа бясконца размаўляць пра дзеянне Бога, асабліва, што датычыць да сваіх дзяцей. І мы абавязкова сёння раскрыем таксама для вас, толькі для тых, хто зараз нас слухае, глядзіць, гэтыя гісторыі, спраўдныя сведчанні. Юля, а з якой парафіі паходзіце вы і як у вас нарадзіўся рух маці ў малітве? Ну, я з Серабранкі.
пазнаёміўся з гэтым рухам менавіта там, парафія святого Яна Хрысціцеля. Ведаеце, ну, я тут слухала так сваіх сясцёр і, ну, і іншых слухаю, і атрымліваецца так вельмі часта і ў мяне такая гісторыя, што як трывога, дык да Бога. Ну, на жаль, і таксама і так у мяне было. Канешне, адносіны з Богам, ну, здаецца, я заўсёды мела, але ж так, ну, каб па-сапраўднаму, каб вось так з даверам, каб кожны дзень, кожную хвіліну і кожную сітуацыю давяраць яму, гэтага такого не было ў мяне, такого вопыту. І аднойчы я была так на споведзі, а ксёндз кажа, ну, са сваёй трывогай, вось, а ксёндз кажа, што у нас у касцёле ёсць такая суполка, рух маці ў малітве. Ну, я так паслухала нешта там, ну, добра, і далей у трывогу сваю. Вось. А потым ўсё ж такі я так успомніла, бо я такая, ну, далучылася да парафіі, ну, трошкі пазней, чым там мы, ну, пераязджалі, змянялі месца жыхарства, вось, і я далучылася. І вось, і зноў ксёндз мне кажа, ну, Юля, давай там добра. Кажу, што там добра, маці, да? Вось, і так я далучылася да нашай суполкі. Я папала ў суполку такой, як нас кажуць, маладых маці, так? Усе мы маладыя, мне здаецца, як маці, то ўсе маладыя, бо заўсёды трэба з дзецьмі, так? Вось, але ж, ну, сапраўды, мы былі ўсе там з малымі дзецьмі. Гэтыя дзеці ў нас у калясачках, яшчэ дзесьці. І гэта быў такі вопыт вельмі, ну, можна гаварыць аб ім і так успамінаеш заўсёды з радасцю, з усмешкай. Чаму? Таму што звычайна, назвычай, забіраюцца ў касцёле. Так, ну, гэта звычай такі. А мы, паколькі у нас такія дзеці, малыя, дзесьці яны плачуць, дзесьці там нешта трэба рабіць. І ў нас заўсёды было такое, а давайце сёння да мяне. Мы з гэтымі маленькімі дзецьмі, так, которые ў калясачцы, ну, не працуючыя, так, і сёння мы ў гэтай маці. Тады наступны тыдзень, так, мы збіраліся так, як нам планавалі той час, гэта было вельмі зручна, як было зручна нам і нашым дзецям, каб гэта было, ну, сапраўды, ведаеце, малітва, кожны прыходзіць у свой час, і для гэтага патрэбен час. І каб гэта не было такой бегатнёй, яшчэ нечым, каб гэта быў сапраўды час радасці, про якую кажа Езус. Радасці такой совершенной, так, есть такое рускае, не ведаю зараз на беларускай мове, як сказаць. Дасканалай. Так, дасканала, дзякую, Вікторыя. І вось гэтыя сустрэчы, скажу вам, ну, па-сапраўднаму, так, не забыўныя такія, іх не параўнаеш ніколі. Вось тым часам я ведаю, што, ну, так, ой, а як, мы не макалі, не паспяваем яшчэ, што і менавіта вось, ну, маці з малымі дзецьмі, так, і ім заўсёды яны ў сабе там недзе варыцца, нешта там робяць, і нейкія турботы. А вось наш гэты час, калі мы даручалі ўсё Пану Богу, і гэтая дзіцятка тут разам з намі на малітве, а калі былі такія, што падрослыя ўжо трошкі, яны разам з намі таксама маліліся, так, і гэта такая ласка Божая дзейнічае сапраўды, калі, ну, такая еднасць прыходзіць. Гэта суполка сапраўды стала такой, ну, момантам, такім фундаментам еднасці пазнання Бога, еднасці нас, таму што сапраўды я тут адчула, што ж такое, чаму мы ў Слове Божым чытаем браты, сёстры, так, сёстры ў Хрысце. І гэта, ну, неверагодна, таму што зараз суполка расце вельмі, дзеліцца, пачкуецца там яна ў нас. Вось. Аднак у нас заўсёды ёсць такія сустрэчы, хоць мы ўжо не збіраемся на малітву, ну, у дамах нашых, так, збіраемся ў касцёле, таму што змяніліся такія, ну, абставіны змяніліся. Дзеці падраслі. Так, так, дзеці павырасталі і ўжо хутчэй там на працу, хтосьці як не атрымліваецца так, як раней. Вось, аднак, гэта наша такая, гэта наше такое жаданне еднасці, быць часцей разам, больш часу, ну, бавіць разам нават так, да. У нас такія ёсць Санта, тайны Санта у нас ёсць. У маці малітве, так. Малітва у нас адно, тайны Санта у нас іншае, так, который, конечно, распачынаецца з малітвай, заўсёды з Езусам. Так, і гэта такія вот сустрэчы, нейкія паходы ў тэатр, нейкія там, ну, з дзецьмі, ну, гэта выходзіць за рамкі такой толькі малітвы, потому што часта, ну, мне здаецца так, можа, гэта я так разумела, што малітва гэта нешта такое, ну, вельмі панурае, вельмі скучнае, вельмі такое, ну, некае абавязак нейкі важны, да? Можа камусьці гэта адклікаецца, і зараз ён чуе, і вось так падумае, што я вось сведчу, што не, гэта не так, гэта
это такая радость и такие неверагодные, ведаеце, грані открываются усяго, вось. Как бы, ну, я тут про гэта могу вельмі много говорить. Это нагода для асобнай размовы. Мы запомнілі гэта, і таксама мы можам вам потым пасля, вы чакаеце ў пестках, распавесці, як трансфармуецца суполка руху у амаль што нейкую сяброўска-сямейную суполку, так? Ну, а зараз пераходзім да пані Марыі Макарэвіч. Як жа вы трапілі ў рух маці ў малітве і з якой парафіі вы паходзіце, як у вас узнікла парафія? Я з парафіі святого Яна Евангеліста і Максиміляна Марія Кольбы. І ў суполку попала я ўжо 5 гадоў назад. Суполка нашай ўжо 7 год. Вчора я размаўляла з нашай самым, напэўна, старэйшай матуляй, якая першая запісалася, бо я спыталася, як арганізавалася наша суполка. Так сам праз людзей, праз добрых людзей. Да нас прыйшла Аня Суздальцева і так добра распавядала, што ўсе матулі буквально, напэўна, за недзелі 2 арганізаваліся, і у нас ужо 30 мая, там прыйшла яшчэ было холодна, 30 мая у нас ужо была першая малітва. То есть дзякуючы Пану Богу, дзякуючы вот этих людям, которые могуць расказаць так, што сэрцы матуль пачынаюць пламянець этой любоўю. А я сама попала вот праз 5 год. Я чула, што у нас ёсць суполка, але ў мяне ніяк не попадала, бо у нас былі, вучылі Біблію, і сустрэчы малітоўныя, вот маці ў малітве былі ў адзін час, і неяк я так на Біблію переключылася. А тут прыйшлі мае дарослыя дзеці да мяне і кажуць: мама, мы цябе, напэўна, пакінем, мы далёка ад'едзем, і калі ты скажаш так, то мы поедем, а калі ты скажаш нет, то мы застанемся. І я сказала: конечно, дзеці, я скажу так. Мне будзе сумна, мне будет тревожно, напэўна, без вас, але я кажу вам так, я благословляю вас на эту дорогу. И, конечно, яны поехали, и застаешься один. І гэта такі смутак, такі, ну, ведаеце, натыкаешся на ўсё, на думках, на рэчах, на сваіх дзяцей. І я зразумела, што вот маці ў малітве гэта вот мой такі вот это, за што я магу утрымацца. І я прыйшла ў эту суполку, і, напэўна, можа, першая малітва, можа, другая малітва, і я, можа, яшчэ нічога так і не адчувала. Бо і цяпер кажу, што трэба перажыць гэта. Напэўна, праз месяц я адчула, што гэта мяняецца маё адчуванне. Я станаўлюся спакойная. Я вучуся, разумею, што я нічога не магу, я ніколі нічога не магла зрабіць, абараніць сваіх дзяцей, бо яны заўсёды ад нас далёка. Яны ў школе, ў садзіку, з сябрамі, і нам здаецца, што мы там тэлефануем, і ўсё будзе добра, мы ж пад кантролем. І я зразумела, што ёсць той, хто можа з імі быць, хто з імі заўсёды. Мне толькі трэба сказаць: Пане Божа, я не магу быць з імі, але ж ты з імі, і я табе давяраю. Я аддаю сваіх дзяцей табе пад тваю ахову, тваю абарону. І гэта так становіцца спакойна. Я разумею, што б ні здарылася, Бог заўсёды з імі, Ён іх захоўвае. Ён вядзе, можа, праз цяжкасці, праз выпрабаванні, але Ён іх вядзе і вядзе вернай дарогай. І я вельмі ўдзячная вот этому руху. І, правда, я ўжо сваіх матуль, я называем сёстры. Мы ўжо не называем одну там мама, там ці як. Гэта нашы сёстры, гэта наша сям'я, гэта аднолькавыя думкі, аднолькавыя імкненні. Ужо ідзеш на гэту сустрэчу, ужо разумееш, што ты не можаш не прыйсці. І гэта ціхая малітва у нашай такой каплічцы невялічкай, як дом свой. І такая ціхая малітва, разважлівая. І так, мы аддаём дзяцей Богу. І ўсё ў іх будзе добра. Пакуль мы молімся, пакуль маці моліцца за сваіх дзяцей і моляцца ўсе разам, адным сэрцам, адным думкамі, аднымі імкненнямі, з нашымі дзецьмі ўсё будзе добра. Пані Наталя, з якой парафіі вы паходзіце? Ну, я паходжу з парафіі святых Сымона і Алены, Чырвоны касцёл. Там супольнасць з'явілася ў 2010 годзе. І гэты час для мяне такі вельмі важны. Гэта быў час майго навяртання да Бога. І гэты год, 2010 год, гэта быў юбілейны год святкавання стагоддзя касцёла святых Сымона і Алены.
яго асвячэння, і парафія рыхтавалася да гэтага вялікага свята, вось, якое прыпадала там на канец літургічнага года у лістападзе павінна было адбыцца. А на пачатку гэтага 2010 года я прыйшла ў касцёл на нядзельную святую імшу, і пасля імшы падчас парафіяльных аб'яваў ксёндз пробашч Владыслав Завальнюк аб'яўляе, што вось збіраюцца маці на малітву. І так у некалькіх словах растлумачыў неабходнасць, вартасць гэтай малітвы і заахвоціў жанчын прыходзіць запісвацца на гэтую сустрэчу. І я пабегла туды за Крыстаю, каб запісацца на гэтую сустрэчу. Але перад гэтым быў вельмі цікавы шлях, бо Бог рыхтаваў мяне да гэтай сустрэчы. Год да гэтых падзей я сустрэла Езуса ў сваім жыцці, у Слове Божым. Бог у сваёй вялікай дабрыні і міласэрнасці схіліўся нада мной такой грэшнай і прамовіў да мяне праз пэўную асобу, якая вельмі добра ведала Святое Пісанне. І ён нагадаў мне ўсё тое, што мне казала ў дзяцінстве мая бабуля, і чаму навучалі мяне падчас катэхезы, када я рыхтавалася да сваёй першай камуніі ў падлеткавым узросце, і чаму навучалі мяне на катэхезе, калі я ўжо рыхтавалася, каб прыняць шлюб. Але пачуўшы гэтыя словы, мне стала вельмі горача і балюча і сорамна за тое, што я не жыла так, як мяне навучалі. І пачуўшы гэтае Слово Божае, я спыталася, адкуль яна ведае гэта ўсё? А яна мне так проста сказала: дык гэта аб усім гэтым напісана ў Бібліі. І я такім хваляваннем і ўзрушаная, я адкрыла для сябе гэтае Святое Пісанне, гэтую Біблію, і пачала чытаць, каб даведацца, што сапраўды тое, што я пачула, паходзіць ад Бога. І сапраўды так. І гэтае мне вельмі ўсхвалявала, і мне хацелася падзяліцца гэтай з радасцю, тое, што я даведалася пра Бога. І першым такім чалавекам у маім жыцці гэта была моя мама. І з ёй я падзялілася гэтым радасцю адкрыцця Бога, адкрыцця Слова Божага. І мы шмат гадзін правадзілі з ёй у беседах пра гэта. І я навярнулася да Бога, прыйшла ў касцёл, паядналася з Езусам у святых сакраментах. І моя мама таксама адкрыла сваё сэрца для Бога. І яна прыйшла ў касцёл, і мы разам хадзілі з ёй у чырвоны касцёл на святую імшу. Вось, і праз маё такое безбожнае жыццё, мае адносіны з мужам, з дачкой, яны, як кажуць, знаходзіліся ўжо на грані. Вельмі цяжкія. І я вельмі так перажывала, хвалявалася, каб не страціць гэтыя адносіны з дачкой, бо яна ўжо така была ў падлеткавым узросце. І я звярнулася да яе з такімі словамі: прабач мяне. І гэта быў час такого паяднання. Яна стала таксама разам са мной хадзіць да касцёла, я яе прывяла ў нядзельную школу, тады, слава Богу, ўжо былі такія нядзельныя школы ў нашым касцёле. Яна некалькі месяцаў падрыхтавалася да першай камуніі, гэта было вялікае свята ў нашай сям'і такое. Вось, і ў хуткім часе я пачула, што пробашч захвочвае, кажа, той, хто не прымаў сакраменту канфірмацыі, таксама могуць рыхтавацца да гэтага. І я рыхтуюся, і моя дачка хоча на заняткі на першай камуніі. Я рыхтуюся да прыняцця святой сакраменту канфірмацыі, і парафія рыхтуецца да свята гэтага юбілею. І ўсё ў гэты адзін год. І тут пробашч аб'яўляе, што вось і маці збіраюцца на малітву, а я ў той час працягвала чытаць Слова Божае, і мне у пэўны момант сустрэліся словы з першага паслання святого Пятра, апостола Петра, дзе ён піша, што чувайце, бо вораг ваш, д'ябал, ён як леў рыкае, ходзя рыкаючы, шукае каго пажэрці. І мне гэтыя словы мне так усхвалявалі, я убачыла, што дзеці без матчынай малітвы, яны безабаронныя перад гэтым светам, перад уплывам злых духаў. Яны патрабуюць абароны, патрабуюць матчынай малітвы.
І тут пробач аб'яўляе, што маці збіраюцца на малітву. Ну, конечно ж, я ж пабегла, каб быць там у гэтым. І я вось ад пачатку з таго дня у гэтым руху, вось ужо больш 16 гадоў, як мы збіраемся з мамамі там, збіраліся, калі быў яшчэ адчынены касцёл, мы збіраліся там у капліцы Маці Божай Будслаўскай перад Найсвяцейшым сакраментам праходзілі нашы малітоўныя сустрэчы. І ведаеце, што такая малітоўная сустрэча — гэта асаблівая сустрэча з Езусам. Калі ты прыходзіш да яго і сустракаешся вот сам-насам з ім, сэрца к сэрцу, калі ты можаш яму адкрыць усё, як найлепшаму сябру, як найлепшаму лекару пра ўсе свае хваробы, трывогі, можаш яму ўсё распавесці, і ён прымае цябе такой, як ты ёсць. І аднойчы, ведаеце, я так, калі надышоў момант у нашай супольнай малітвы, калі мы аддаём у рукі Пана Езуса нашых дзяцей, я падышла да яго, углядаючыся ў Найсвятейшы сакрамент, і сказала так: «Пане Езу, я не буду нічога казаць пра маіх дзяцей. Ты іх ведаеш лепш, чым я. Я хачу пачуць тое, што ты кажаш мне пра іх». І я, углядаючыся, так напружана хацела пачуць. І ведаеце, якія словы я пачула? Езус сказаў мне: «Я люблю іх». Гэта адбылося тройчы. І, ну, гэта ўжо, ведаеце, было так хвалявана. І зараз, калі я прыхаджу на малітву, я даю ў рукі Пана Езуса сваіх дзяцей, я кажу: «Пане Езу, вось тыя, каго ты любіш». Вось такая. Дарэчы, гэта пытанне не магло не ўзнікнуць, дарагія. А колькі дзяцей тут супольна маем мы разам у студыі? Давайте палічым. Людмила Борисовна, сколько маете детей? Ну, у меня много детей, потому что у меня есть мои дети. За кого вы молитесь? Да? Я молюсь за своих 2 сынов, за внучку. Я духовно установила, мне такое счастье выпало в этом году, что одна законная сестра попросила, чтобы я ее духовно удочерила. Я не маю своих дочок, и тут у меня такая радость. Мне Бог дает дочку. Не просто дочку, а законную сестру. Это великая радость. Это. Я духовно установила многих святаров, особенно тых святаров, якіх нема зараз матуль на гэтым свеце. Я іх духовно усыновляю, бо ведаю, што ім патрэбна малітва, а раз тут нема ўжо мамы. У меня есть духовно усыновленный бискуп, як мы называем, бискуп Юрий Косоводский. И он мой духовный и сын, и все. Так само я еще молюсь за своих родственных детей. У меня есть родственные дети, за 2 дочок своих, яких я стала біжмаванай маці, я тоже за іх молюсь. Вот. І яшчэ я молюсь так само і взяла за свайго мужа, бо это абавязкова патрэбна молиться яшчэ і за свайго мужа. Бо раз мы выбрали, неважно, жыве гэты отец гэтых дзяцей ці не жыве разам, але мы заўсёды павінны молиться за айцоў наших дзяцей. Ну, слава Богу, что мы разом с мужем живем. Вот. И там у меня так много моих детей, я уже даже не могу сосчитать, сколько я там становлюсь и молюсь за их. И слава Богу, что их у меня много. Слухайте, так я почула, что можно молиться нават дороженькие маці у молитве могут стать хростные маці, духовные маці. Во, поширилися мої горизонти сьогодні зараз. Так. Ну, добре, дівчата, а ви колькі маєте дітей? У меня 3 детей, и за хрестника своего молюсь. Так. У меня 5 детей и 3 хрестников, так, и в этом руху сапраўды вельмі так вот такое, ну я не ведаю, такая добрая нагода памятаць заўсёды пра сваіх хрэснікаў, потому что там першую хрэсніцу я пахрысціла, калі мне было там гадоў 14, і такое мы вельмі далёка сталі і неяк так разышліся, а вось калі молішся, сапраўды гэта малітва яднае, і пачуццё адказнасці яно там, ну, сапраўды ёсць, і удзел тое, што ты хросны маці
так, хросная маці, гэта, ну, вот, дабаўляе такое пачуццё адказнасці, і ніколі ўжо іх не забываешся. Гэта вельмі добрая такая нагода, каб памятаць, таму што, ну, як хрысціянін, менавіта ў руху я зразумела таксама для сябе, што наколькі адказна я падыходжу да выбару тых хросных маіх родных дзяцей, так, наколькі я адказная, такая хросная. І гэта, ведаеце, вот сёння казалі ўжо пра тое, як мы змяняемся, так, сапраўды гэта удзел у гэтым руху, у гэтай супольнасці, ён змяняе маё жыццё, мае дзеянні, маю пачуццё адказнасці, так, і любові, што яна павінна быць менавіта з такой адказнасцю. Вельмі гэта такая добрая справа. Таму, ну, вось так. Пані Марыя? Ой, я молюся за своих 2 сыноў, за своих 2 невесток, которых это мои дочки. Я молюсь за своих 2 хросных, за сына и дочку хросную. Молюсь за усыновленого сына еще одного по просьбе одной матулі. І молюся ще за 2 усыновленых унучак, бо їх нікого нема. Ми засталися одні у своєму житті, і я їх так сказала, я возьму їх до себе. То, что у меня так само богатая семья. Пані Наталя? У меня дочка, зять, молюся, внучка и 2 хросные дочки. О, то бок на 5 тут, які знаходзяцца, 13 дзяцей саманароджаных я налічыла, на 5 дзяўчат. Ну, некаторыя тут увогуле чэмпіёны, канешне. Ну, далучаюся да вас у мацярынстве вашым. Плюс 3 маіх, і мы тут ужо такой суполкаю не памясціліся б у гэтай студыі, калі б усе тут прысутнічалі. Дарагія, некаторыя з вас ужо распавялі трошкі свае гісторыі, так? А я хочу вас папрасіць яшчэ падзяліцца з намі самым важным. Ну, хочаце, не хочаце, але заўсёды, калі мы складаем свае малітоўныя інтэнцыі, просьбы, падзякі, мы чакаем нейкіх плёнаў. Пра плёны вашых малітваў. Вось пані Наталя ўжо троху прыадкрыла нават тыя словы, якія пачула ад Езуса. А можа, былі нейкія нават намацальныя рэчы, а можа, былі духоўныя рэчы, з якіх вы зразумелі, што вось яно, гэты крок насустрач ад вашай малітвы. Падзяліцеся. Сведчанні. Я магу падзяліцца гэтым сведчаннем тым, што мне гэта малітва дапамагла сапраўды даверыць сваіх дзяцей Богу і прыняць Божую волю. І нават тады, калі такі прыйшоў вельмі цяжкі момант у жыцці любой матулі, это калі майго сына не стала, але Бог мяне так падтрымаў, што я зразумела, што мой сын гэта перш за ўсё сын Бога, што ён мне дан на нейкі толькі час. І гэта трэба разумець, што так, мне даў Бог вот такую ласку мець дзіцяці, такога слаўнага сыночка, такой даў ласку вельмі доўгі час, я была з ним, я не працавала, у меня сын хварэў, і мы там правадзілі з ім і днём, і ноччу. Я думаю, Боже мой, як жа ты это все зрабіў, што я магла столькі часу правесці з сынам, і радавацца з ім, і слухаць яго, і дапамагаць яму, калі трэба было, і абнімаць яго. Таму я хацела б сказаць усім матулям, што часцей гаварыце сваім дзецям пра любоў, абнімайце іх. Нават калі яны не хочуць, такія бываюць калючыя, не хочуць адказваць на гэту любоў, але ў душы яны вельмі хочуць, каб мы любілі іх, каб мы ім дапамагалі, каб мы падтрымлівалі ім. Бо каждый хоча гэтай любові. А гэту любоў мы получаем ад Бога. І гэтай любоў вельмі добра дзяліцца. І чым больше ты аддаеш гэтай любві, тым больше табе Бог і дае гэтай любві. Таму я зразумела, што і вот еще гэта мне малітва. У нас тут нет малітваў да Маці Божай. Але мне Бог праз гэтую малітву даў і Маці Божую. Я як-то разам раней думала, што вось, я малюсь, у меня
я любила еще молиться до сердца Иисуса, бо я з Лиды, и когда я была маленькая, мы приходили в костел, то мы стояли заўсёды, там такое место было, где фигура стояла сердца Иисуса, и там стояли дети, и все. И мне казалось, что вот усе матулі, усе павінны любіць Бога, а ўсе ксяндзы, усе мужчыны павінны любіць Найсвяцейшую Панну Марыю. І вось мне, дзякуючы гэтай малітве, маці ў малітве, дзякуючы таму, што я прыйшла да Бога, я зразумела і маці Божую. Бо быў такі час, калі я прыехала ў Буцлаў і прыйшла на споведь і сказала, што я прыехала сюда, каб сказаць, што я не разумею маці Божую і не разумею сваю матулю. Бо я так защищала свайго сына, я везде яго возила і там, і ў одно место, і другое, я не разумела, как маці Божа не защищала свайго сына, калі ён шоў на крыжовую эту дарогу. І тады мне ксён сказаў: а ты подойди да маці Божай, працяні рукі, яна табе дасць гэту любоў. І я прыйшла, это быў такі час, калі там можна было свабоднасці да маці Божай, я працянула свае рукі да маці Божай і попросила ў яе любві. И она мне дала эту любовь. И это такая любовь, якая наполнила мое сердце. И тогда я сказала: Маті Божия, а я тебе отдаю своего сына, бо я не знаю, что мне с ним робить. И мой сын, моего сына не стало 2 лютого, в день Маті Божої Буцлавської. Ліпеня. 2 ліпеня. Тому я зрозуміла, що яна сапраўдна яго маці. Яна сапраўдная маці, і яна знае лепей, што лепш для майго сына. Таму я гэта прыняла вельмі, не то што сказаць, у меня не было балюча, не як маці была, але хрысціянка, мне было гэта спакойна. І я прыйшла да Бога і сказала: Божа, ты даў мне гэта дзіця, я табе дзякую за яго, але можа яму там будзе лепей, там да цябе ён прыйдзе праз маю малітву, праз малітву ўсіх матуль, бо мои матулі маліліся за мяне. І я вельмі перажывала ў гэты момант, што як мои матулі будуць рэагіраваць на гэта, што я столькі год малюсь за свайго сына, нешта прашу, і тут яго не стала. Вельмі мне это было неяк так незразумела, але яны ўсе падтрымалі, яны зразумелі, бо яны видели, што я гэта прыняла так, як павінна быць, што так, як захацеў Бог, так, як ён рашыў, а я павінна згадзіцца з гэтай воляй Бога, бо гэта лепей для майго сына. Яго не стала 2 ліпеня 2020 года. Таму на маём сэрцы супакой. Я знаю, што і дзякую Богу за то, што было такое ў жыцці. Майму сыну было 31 год. Это быў такі вельмі разумны хлопчык. І я дзякую за ўсё, што было. Але у меня яшчэ есть сын, есть унучка, есть муж, і есть тыя, хто мяне падтрымліваюць. І самае галоўнае, што у меня есть такія сёстры во Христе. І я зараз слухала іх і так радавалась за іх, бо вельмі это важно, калі мы, естественно, з'яднаны ў малітве, што мы радуемся разам, калі нам добра, і суперажываем тады, калі нам дрэнна, што мы сапраўдныя сёстры, і гэта вельмі падтрымлівае. А што прасіць у Бога? Я не прашу у Бога, я только хочу, каб мои дзеці усе, за кого я молюсь, ішлі дарогай да Бога, ішлі дарогай святасці, каб ніякая сатана не звёў іх з гэтай дарогі. Бо гэта ён действительно тут рядом подставляе, кажется, вот тут усё добра, тут уже разом все, і за гэта я прашу Бога. А все остальное ён лепш знае, што трэба нашим дзецям. Таму толькі гэтага прашу, каб яны шлі дарогай і не сходзілі да этой дарогі, каб гэта дарога вяла іх да святасці. Ніхто яшчэ хоча падзяліцца сваімі сведчаннямі? Ну, з радасцю. Калі ласка. Калі казаць пра Бога, так, і тыя плёны. Сапраўды, я вельмі згодна з Людмілай Барысаўнай, што той супакой, тая любоў, якая з'яўляецца пасля малітвы, разам у малітве, так, у гэтай еднасці, яна невычарпальная, і нельга яе растлумачыць, пакуль ты гэтага не дакранешся. Таму менавіта толькі паспрабаваўшы,
так, паспрабаваўшы быць у супольнасці, паспрабаваўшы быць у гэтай еднасці сясцёр, сапраўды адчуваеш, што гэта. Таму што, ну, напрыклад, у нашай, зараз я праплёна скажу, так, але вельмі хочацца зараз Дух Святы мусі прамаўляе да кожнай, хто тут слухае нас, глядзіць. Вось, нават, ну, некія маладыя мамы далучаюцца да нас, так, і вось не кожная адразу хоча на нашы супольныя такія сустрэчы ездзіць, то там нейкія, ну, заўсёды ёсць турботы ў маладой маці, так, калі маленькія дзеці, але ж кожнаму сведчу і кажу, што чым больш ты вось разам з супольнасцю у гэтай еднасці, таму што сам Христос сказаў, так, дзе двое ці трое, а калі гэта 150 і болей, так, таксама, то гэта вельмі неверагодны знак такі для кожнай з нас, і гэта любоў, якая ідзе праз Хрыста, так, ад Хрыста, але праз кожную з маці, яна сапраўды дакранаецца. Не разумееш нават, як яна дакранаецца да мяне. Але ж, ну, здаецца, ну, прыехала я на юбілей, нават успомнім, так? Ну, так, усё арганізавана добра. Ну, што там такога асаблівага, можна так падумаць? Не, яно, разумееце, мяняе так сэрца, мяняе мяне, і я іду далей зусім іншае, так, дзе іншае, ну, Господ наш. Вось, і сапраўды той, хто ўжо адчуў гэту сілу малітоўную, сілу усіх маці, так, малітвы супольнай, ён звяртаецца. І я ўжо тут сяжу, не пра сябе хацела бы сказаць, так, а пра вот адну з нашых маці, так, для мяне, калі я толькі прыйшла, яна ўжо была у суполцы і дзялілася такім сведчаннем, вельмі мяне ўразіла, хачу падзяліцца і з вамі. Гэта такая маці, у которой такое трывожнае расстройства было заўсёды. І яна падчас панічных атак нейкіх, яна толькі з дапамогай медыкаментаў гэтых, так, магла выйсці з гэтага стану, таму што там ужо, ну, было вельмі цяжка, там патрэбна была дапамога лекараў. Вось, і тут яна трэцім дзіцём цяжарная, і яна разумее, што гэтыя атакі вяртаюцца. Гэтыя панічныя атакі вяртаюцца, і яна не можа спаць, яна не можа нічога рабіць. Яна разумее, што ёй нельга гэтыя лекі ўжываць, таму што яна зараз цяжарная, так, і гэта можа, ну, бо лекі такія, яны моцныя, і яны могуць паўплываць на дзіцятка. І яна ў 2 ночы піша ў нашу такую агульную групу «Маці ў малітве», ёсць у нас такая агульная група, яна піша малітву, просьбу з дапамогу, каб, ну, дапамаглі, памаліліся за яе ў гэтым стане, яе благаслаўлёным стане, бо зараз, ну, так вельмі перажывала, думала, што нешта такое цяжкае зробіцца. І ёй, ну, так уявіце сабе, 2 часа ночы. Так, гэта, ну, здаецца, усе спяць. Не, наша маці, мне здаецца, многія ніколі. Заўсёды нехта не спіць, разумееце, такое, заўсёды нехта не спіць. І гэтая маці пачула адказ на сваю просьбу, ёй, ну, у асабістай таксама, мне здаецца, напісалі, калі я не памыляюся, так, што я малюся за вас. У лічаныя хвіліны яна расказвала, так, дзялілася, што яна адчула такі супакой у сэрцы. Яна ніколі больш не ўжывала лекаў. Ну, гэта сапраўды такі цуд, так, яна не сведчыць аб гэтым, ну, паўсюль, так, але яна ведае, што змяняецца яе сэрца, што гэта малітва вельмі, ну, і зноў жа, гэта же жанчына, так, гэта ж маці, вось, опять же, у цяжарным стане была, і там былі такія трошкі, ну, у тым жа цяжарным стане, так, і яна адчувала, там, ну, было дрэнна ў яе па здароўю, і яе забралі ў шпіталь, так, і, але адна з удзельніц нашых арганізатараў там нашай маладой групкі, так, яна якраз збіралася да вас на Радыё Марыя, тут маліцца на Ружанцы. Так, ёсць такая малітоўная, що у нас тут сустрэча на Ружанцы. Яна збіралася і кажа, я за цябе там буду маліцца, абавязкова. І вось яе ў шпіталі павінны былі, значыць, там, ну, ўжо што, нешта з яе рабіць, так, таму што там, ну, па сэрцу было вельмі кепскае, кага там, ну, было вельмі дрэннае. Так, і вось гэты панядзелак, калі збіраюцца на Ружанец, і ёй робіць, ну, яна ў гэтым шпіталі, кажа, ёй робіцца, дык усё цудоўна, усё добра. Слухайце, ну, яна вяртаецца дадому, все добра, ну, ось моц малітвы, так, яна адчувае гэту моц малітвы, і гэта, ну, не адзін такі прыклад, да, іх можна, справді, бачыце, якая гаварлівая тут, магу вам сведчыць, дасведчыць, вось, і
Ну і расказвае, што далей там наступны там праз дзень хіба што так яна зноў адчувае сябе дрэнна ці нават на наступны дзень, так, і яе ў шпіталь зноў забіраюць, там амаль не ў рэанімацыю, так, вось, і зноў патрабуе малітвы і просіць аб гэтай малітвы, так, прасіць звяртацца аб гэтай малітве, таму што малітва сапраўды творыць цуды. Сёння казалі пра гэтага льва рыкаючага, сапраўды вельмі так адзываецца, таму што толькі гэтымі просьбамі мы і верай сваёй у моц малітвы, у Езуса, у всемагутнасць яго Господа нашага, так, мы можам змяняць усё, што адбываецца ў нас у жыцці. А калі выпрабаванне ёсць, ну, яны так, у радасці. У радасці, бо з Богом. Дзякуй. І ў супольнасці. Я яшчэ працяг можна, да? Просто такая ремарочка. Неяк размаўляла з адным са святароў, з айцом Мар'яніном таксама. І кажу ему, рассказала про гэта наш чатик, показываю, вот поглядите, вот тут за просьбу стоит 70 там сэрцайкоў. І он так кажа, ого, так это ж цэлы ружанец. І я такая подумала, і сапраўды, ну, 70 чалавек, ну, няхай яны там не кожная Вітай Марыя памаліліся, але хаця б уздыхнулі перад Богом у інтэнцыі гэтай пэўнай, да? І гэта ўжо якая эмоцыя. Я цяпер стараюся часцей маліцца менавіта Вітай Марыі ў кожнай інтэнцыі, за якую я малюся, вот, чытаючы наш гэты чатик. Сапраўды, цэлы ружанец адразу за чалавека ўзносіцца да падножжа Божага. Гэта моц. Мне падаецца, што наша перадача сёння магла б быць бясконцай. Гэта добрая нагода задумацца. Мабыць, нам трэба запрашаць у госці маці па адной і працягнуць наш некалішні цыкл дотык Божай міласэрнасці. Сёння мы паціху павольна падыходзім да заканчэння перадачы, але я бачу, што вельмі хочацца сказаць яшчэ нешта пані Наталі, правда? Ну так, яшчэ хацелася дадаць, што сапраўды расказаць пра тое, што мы перажываем на гэтых малітоўных сустрэчах, гэта, ну, немагчыма словамі апісаць, гэта трэба перажыць. І вось гэтую радасць, якую я перажывала на гэтых малітоўных сустрэчах, мне хацелася, ну, дзяліцца, і таксама першы чалавек, з якім я падзялілася, гэта была моя мама. Я казала, прыходзь, я хачу, каб ты гэта бачыла і каб ты гэта чула. І яна згадзілася, яна прыйшла, яна таксама ў гэтай супольнасці. Ось. Праз малітву супольную, з горам, з радасцю, за падтрымкаю і за падзякую зусім сёстры, як яны сябе называюць, прыходзяць у маці ў малітве. Моя мама таксама прыходзіць у гэтую суполку, таму я ведаю, што за маіх дзяцей, за мяне таксама не адзін раз маліліся. Дзякуй вам вялікі. Ведаю, што маці ў малітве моліцца з радою Марыя. І для нас гэта таксама велізарная значнасць. Мае гэта велізарную значнасць для нас усіх. Вы ўжо на такім узроўні знаходзіцеся, што ў вас нават ёсць свой гімн. Так. Так. І цяпер напрыканцы перадачы я хачу вам сказаць, што калі вы хочаце стварыць суполку у сваёй парафіі або нават у сваёй вёсцы, парафія у вас недзе далёка, вы можаце гэта зрабіць. Задайце нам пытанні ў каментарах. Мы дамо вам усю гэтую інфармацыю. Можаце нам патэлефанаваць, калі хочаце. Мы таксама распавядзём, да каго звярнуцца. У нас тут паўсюль ёсць прадстаўнікі. Або падкажам, дзе ў вашым горадзе або мястэчку, у якой парафіі ёсць такая суполка. Далучайцеся, калі вашае сэрца прагне малітвы за дзяцей. Ну, а цяпер што? Ну, а зараз мы закончым такім прыпевам, не будзем спяваць, але прыпевам закончым з нашага гімна. Малітва маці, нібы зорка ў небе зяе, святлом любові сагравае і вядзе далей. Малітве маці разам Бога праслаўляюць, з даверам Богу аддаюць сваіх дзяцей.
Гості ў студыі. Тыя, хто ішли